Каб трапіць на фэст, неабходна прайсці самую вясёлую мытню. Пропускам служыць анекдот або неабходна папоўніць ашчадбанку. Тут жа правядуць фітасанітарны кантроль аўтамабіля, а своеасаблівым шлагбаумам служыць рыбацкая сетка. Без праблем дабіраемся да Спорава. Каля цэнтра культуры цырымонія адкрыцця фестывалю. Па традыцыі ганаровым гасцям уручаюць рыбны каравай і рыбныя каралі. Вядома ж, станчылі тут спораўскую польку, якая унесена ў спіс гісторыка-культурнай спадчыны Беларуси. В таких маленьких городках сохранились хорошо традиции, фестивали самобытные, и как раз они основаны на местном материале и местной культуре. И это в целом для национальной культуры очень хорошо. А потым усе адпраўляюцца ў швэнданне па падворках. Узначалілі святочную калону кіраўнік раёна Леонид Мартынюк і начальнік управлення культуры брэсцкага аблвыканкама Сергей Панасюк. І дабіраліся яны да галоўнай фестывальнай пляцоўкі не зусім звычайна. У лодцы, хоць і па сушы. На цырымоніі адкрыцця акунуліся ў гісторыю побуду спараўцоў. Вось міма гасцей свята па возеры плывуць лодкі. У адной конь, у другой вязуць сена. Гэта старонкі з паўсядзённага жыцця, праўда, сёння такое убачыш не часто. На воде пройшла и незвычайная церемония запаливания огню. Юмор нашему народу тоже определенно присущий, потому что белорусы шутят очень добро. И этот праздник нравится всем. Поэтому этот фестиваль живет, и я думаю, что многие годы будет еще жить и радовать нас вот такими мероприятиями, такими артистами, такими зрителями. А пасля конкурсная праграма. Сярод удзельнікаў калектывы з 12 раёнаў Брэсцкай вобласці. Канкурсанты жартавалі на злабадзённыя сцэны, паказвалі мініяцюры, спявалі. У Спорава весела і шумна. Працавалі горад майстроў, гумарыстычныя экспазіцыі, атракцыёны. Для нашей деревни это очень большой праздник, когда собираются все, приезжают все родственники из других городов. И всегда это такой интересный праздник, на который можно прийти с семьей и хорошо отдохнуть. Вы посмотрите, какое огромное количество людей приехало. А как говорят, что улыбка всегда продлевает жизнь, поэтому я считаю, что да, этот праздник очень нужен. Пераможцамі фестывалю ў сваіх намінацыях сталі Ганцавіцкі, Івацевіцкі, Бярозаўскі, Ляхавіцкі, Столінскі, Драгічынскі раёны. Да вечары артысты раз'ехаліся, каб пачаць рыхтавацца да наступнага фэсту «Спораўскія жарты». Усе упэўнены, ён адбудзецца абавязкова, бо вельмі папулярны. Фестывалю ўжо больш за 20 гадоў. Вольга Амялюсік, Уладзіслаў Бондар, Александр Тыманскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».